Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку у такі святочны дзень. Дарагі наш лесішак, а таксама усе хлопчыкі, таты і дзядулі, якія глядзяць нашу праграму. Мы шчыра віншуем вас са святам, днём абаронцаў айчыны. Жадаем вам мірнага неба І поспехаў ва ўсіх справах. Дзяўчынкі, вы ж падрыхтавалі сваім сябрам-хлопчыкам, татам і дзядулям невялічкія сюрпрызы. Калі не, гэта можна яшчэ паспець зрабіць. Абаронцам будзе вельмі прыемна атрымаць ад вас малюнак, самаробную паштоўку ці нешта арыгінальнае з паперы. А я прызнаюся па сакрэце, што нават самыя мужныя і дужыя хлопчыкі і іх таты таксама сапраўдныя ласуны. Знайшоў сакрэт, мы ў гэтым упэўнены. Таму, калі вы зможаце спячы пірожныя, ці тортик, ці салодкія піражкі, такі падарунак таксама ўсім спадабаецца. А табе, Лесік, ад усіх дзяўчынак дабраранка мы ўручаем камп'ютарную энцыклапедыю. Ой, дзякуй вам вялікі, дзяўчынкі! Яшчэ раз віншуем мужных гледачоў нашай праграмы са святам. І дорым усім вясёлы мультфільм. Мультик скончыўся. А святочны эфір працягваецца. І зараз для ўсіх гледачоў нашай праграмы знаёмства з сапраўднымі волатамі, Якія з'яўляюцца сімвалам нашай краіны. Маеце на ўвазе зуброў, дзяўчынкі? Вядома, я лічу, дзень абаронцаў айчыны вельмі падыходзіць для знаёмства з гэтымі магутнымі і мужнымі істотамі. Згодны, Кася. Тады давайце знаёміцца з імі бліжэй. Зубры, якіх яшчэ называюць царамі беларускіх звяроў, здзіўляюць сваім памерам. Дарослы самец важыць каля тонны, а вышыня яго каля 180 сантыметраў. Ого, гэта між іншым рост высокага мужчыны. Сапраўды велікан. Шырокая і магутная пярэдняя частка тулава, горб на спіне, сам увесь пакрыты густой, доўгай, цвёрдай поўсцю, а яшчэ грыва, барада. Выглядае зубр страшнавата. Яшчэ гэтая сур'ёзная зброя, вялікія вострыя рогі. Слушная заўвага. Ёсць нават версія, што назва жывёлы паходзіць ад слова «зуб», якое ў славянскіх мовах азначала любы востры прадмет. Уяўляю, што будзе, калі такі здаравяк адправіцца на паляванне. Кася, зубры ні на каго не палююць. Яны абсалютна бяскрыўдныя стварэнні не толькі для чалавека, але і для іншых насельнікаў лясоў і стэпаў. Няўжо гэтыя веліканы траваедныя? Менавіта. Харчуюцца жывёлы травяністымі і драўняна-хмызняковымі раслінамі. Ого! І колькі ежы такому волату трэба ў дзень? Каб быць здаровым, рухавым і энергічным, гэтая масіўная жывёла з'ядае каля 40-60 кілаграмаў расліннай ежы і выпівае 50 літраў вады ў дзень. Ого! Вось гэта дыета! Улетку зубры сілкуюцца пераважна ягадамі і травой. Увосень грыбамі, жалудамі, ляснымі арэхамі і лістотай. А зімой жа ўсяго гэтага няма. Узімку жывёла пераходзіць на кару дрэў, а таксама знаходзіць у снезе засохлую траву з дапамогай вострага нюху. Ого! У іх яшчэ нюх выдатны. Вось дык незвычайныя жывёлы. Лесік, паглядзі, а чаму зубр ласуецца снегам? Ён вырашыў, што гэта марожанае? Не, Кася, зубры зімой сапраўды ядуць снег, але не як ласунак, а каб папоўніць недахоп вадкасці. Ой, зубрыкі, пачакайце, я падыйду да вас бліжэй. Кася, не трэба гэтага рабіць. Ой, Лесік, куды яны пабеглі? Я ж хацеў проста пазнаёміцца. Кася, зубры буйныя, але даволі палахлівыя жывёлы. Калі ўбачаць чалавека, адразу ўцякаюць. Прабачце, зубрыкі, я не хацела вас напалохаць. Ну і ну, глядзіце, буйныя, а такія хуткія і спрытныя. Гэта ты правільна прыкмеціла, Кася. Зубры здольныя пераскочыць загарадзь вышынёй больш за 2 метры. Сапраўдныя спартсмены!
Яшчэ жывёлы спрытна ходзяць па стромкіх схілах, добра плаваюць і без праблем перамяшчаюцца па багністай глебе. Вось дзівосы! Не чакала ад велікану такіх здольнасцей. Між іншым, зубры – адзіныя дзікія быкі, якія захаваліся ў Еўропе да нашага часу. Так што мы можам ганарыцца, што ў Беларусі жывуць такія раскошныя, моцныя і старажытныя жывёлы. Дзякуй за цікавае і пазнавальнае знаёмства. Сябры, а давайте летом отправимся куда-нибудь, где можно поглядеть на зубру. Такіх мест у нас у Беларусі нямала. Дамовіліся. А зараз давайте глядзець мультфільм. О, цудоўная прапанова. Глядзім. Лесик, а ты любишь гулять у футбол? Люблю. А катацца на велосипедзе? Хто ж не любіць? А чаму вы пытаецеся, дзяўчынкі? Бо мы вырашылі цябе здзівіць. Так, расказаць пра незвычайны від спорту, якім ты, магчыма, зацікавішся. Хочаце сказаць, недзе ў футбол гуляюць на велосипедах? Менавіта, Лесік. Гэты від спорту так і называецца велабол ці велосипедны футбол. Дзяўчынкі, я хачу гэта ўбачыць. Калі ласка, глядзі і здзіўляйся. Футбол на велосипедах – адзін з самых старых відаў футбола. Вось дык ну! А я нават не ведаў аб існаванні такога віду спорту. А яго прыдумалі яшчэ ў 19 стагоддзі. Па легендзе, гэта быў велосипедыст, які спрабаваў акуратна адагнаць колам дакучлівага мопса падчас велапрагулкі ў парку. Вось як бывае. Дзякуючы не вельмі выхаванаму гадаванцу з'явіўся новы від спорту. А правіла ў велафутболе складаныя? Даволі проста. Удары наносяцца коламі. Часцей пярэднім дазваляецца гуляць тулавам ці галавой. Практычна ўвесь матч велабалісты праводзяць стоячы на велосипедах, бо дакранацца да поля нагой нельга. Сапраўды, запомніць такія правілы проста. А вось гуляць упэўнены даволі складана. Але паспрабаваць усё ж трэба. Калі будзеш спрабаваць, Лесік, запомні, што яшчэ забаронена ў велафутболе. Нельга штурхаць саперніка, затрымліваць рукамі і наязджаць на яго. Гучыць лагічна. Трымацца на веласипедзе амаль стоячы на месцы і так складана. Ну што, Лесік, спадабаўся табе велафутбол? Яшчэ як! Дзякуй, дзяўчынкі, што расказалі мне пра гэты цікавы спорт. Прычым вельмі своечасова. Чаму своечасова? Таму што хутка вясна і можна будзе пачаць трэніроўкі. Дзяўчынкі, запрашаю ў маю каманду. Дзякуй, з задавальненнем далучымся. Можна будзе наладзіць спаборніцтвы па велафутболе паміж дворамі. Ого! Сур'ёзныя планы ў цябе, Кася. Гэта яшчэ што? Аднойчы мы і чэмпіянат свету выйграем. Час пакажа, Кася. Я ў нас веру, так што ўсё атрымаецца. А зараз прапаную паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Глядзім, сябры! А зараз надышоў час развітвацца. Яшчэ раз віншуем усіх хлопчыкаў, тат і дзядуль з днём абаронцаў айчыны. Няхай гэты святочны дзень пройдзе весела і незабыўна. Дзяўчынкі, абавязкова павіншуйце сваіх мужных блізкіх, а таксама сяброў хлопчыкаў у школах і дзіцячых садках. А зараз нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку. Не праспіце!